На Беларусі ёсць паэты, які былі спакон вякоў. Не вабяць іх, не трэба іх ніякіх кветак, апроч, вядома ж, васількоў. Не прызнаюць ніякіх дзіваў, апроч радзімай стараны, дзе ранкам коні белай грывай трасуць, пачуўшы дух лясны. Не вабяць іншыя іх сцежкі, апроч мядовай, лугавой, дзе можна зорачкі, арэшкі да ранку лушчыць па адной. Не квапіць іншая іх доля, апроч тае, што ўздыміць свет, народ, радзіма, сонца, воля, усё, чым жывіцца паэт. І яшчэ адзін верш я прачытаю вам. Дзякуй, мае дарагія сябры, мае землякі. Галоўнай тэмай у маёй творчасці з'яўляецца ўсё ж такі тэма радзімы, малой і вялікай. Таму я прачытаю вам верш, пакліканая Беларусю. Табою, васільковая айчына, магу я захапляцца да бясконца. На свет гляджу тваімі я вачыма, спялю спадзевы пад тваім я сонцам. У радасці з табою я і ў горы, хварэеш ты, і мне душа баліць. Паправішся, звярну любыя горы, мне Бога за цябе весь век маліць. І я малю, каб ты была здаровай, я лекі табе лепшыя куплю, прыгожай песняй, вершаваным словам, душой адданай за цябе малю. Пакліканая некалі табою, лячу, не чую пад сабою ног, у Беларусь, дзе ўсё маё, святое, дзе прызямліўся і жыве мой Бог. Дзякуй, мае дарагія.